Бяспечнае выражэнне эмоцый для сябе і для іншага. Бяспечнае выражэнне эмоцый пачынаецца з кароткага перапынка, каб заўважыць, што зараз адбываецца са мной. Можна зрабіць некалькі павольных удыхаў, звярнуць увагу на цела, дзе напружанне, цяжар, цяпло, сцісканне. Потым паспрабаваць назваць «мне балюча», «я баюся» ці «мне вельмі сумна». Калі эмоцыя ўжо заўважана і названа, прасцей выбраць форму выяўлення, якая не руйнуе ні вас, ні адносіны. Сказаць пра свае пачуцці словамі, запісаць іх у нататнік, выплакацца, зрабіць некалькі актыўных рухаў ці схадзіць на прагулку. Калі моцныя эмоцыі перажывае хтосьці побач, наша задача не зламаць іх і не выратаваць чалавека, а стварыць для яго дастаткова бяспечную прастору. Можна пачаць з простай прысутнасці, застацца побач, слухаць больш, чым гаварыць, не спяшацца даваць парады. Замест «не плач», «збярыся», лепш сказаць «я бачу, што табе цяпер вельмі цяжка. Мне вельмі важна быць з табой. Ці раскажаш, што адбываецца?» Не абясцэньваць, пра што тут наогул перажываць. Такія фразы могуць толькі ўзмацняць самоту. Часам чалавеку дастаткова таго, што яго эмоцыі прызналі нармальнымі і зразумелымі. Калі ж вы адчуваеце, што самі пачынаеце перагружацца, то можна мякка пазначыць «я з табой», але мне трэба невялікая паўза, каб аднавіцца, а потым зноў працягнем размову.